Тады мы ўжо пачынаем. У нас сёння традыцыйная вечарына. Вечарына, якая заўсёды ладзіцца 23 альбо 24 снежня. Мы адзначаем дзень народзінаў Адама Міцкевіча і Алеся Дудара. Заўсёды гэтыя імпрэзы распаволеныя вельмі, і мы ўжо, дзе б мы не былі, у музеі, альбо ў кавярні, альбо віртуальна, ў віртуальнай кавярні, мы заўсёды прыходзім ужо не з кубкамі кавы альбо гарбаты, а з бакаламі. У мяне сёння уласнаручна прыгатаваная настойка чорнай смародзіны. Ну, просто пахне выключна смародзінай, але напой такі даволі небяспечны. Таму, спадар Андрэй, я думаю, што зіхаценне хутка распаўсюдзіцца на ўсё, што я бачу навокал. А што ў вас сёння? У мяне сёння уласнаручна прыгатаванае малако развівае ваш вобраз, зробленае з двух інгрэдыентаў, з малака. І вот з такой арэхаўкі было б амаральна усе магчымасці святочныя, алкагольныя ігнараваць. Арэхаўка называецца сапліца. Сапліца – гэта прозвішча, як вы разумееце, галоўнага героя ягонага бацькі і дзядзькі паэмы «Пан Тадэўш». Іхная сядзіба таксама называецца Сапліцова. Так што мы глыбока у тэме, проста крышачку пакрыўдзілі прамяністых. Так, ну я думаю, што прамяністыя якраз такі. Мы будзем іншыя. Да, не супраць, а я яшчэ хацела паказаць, наколькі мы глыбока ў тэме. У мяне за спінай партрэт Алеся Дудара. Калі зараз зможа палічыць магчымым уключыць сваю камеру Ігар Бабкоў, то мы пабачым і партрэт Адама Міцкевіча, бо ў яго ён проста пад рукой там стаіць, так. І ведаеце, што калі я тут масціла партрэт Дудара, бо гэта не ягонае звычайнае месца, но мне ўжо трэба было, дык яго прыйшлося падперці так, каб ён не падаў. І падперла яго самым вялікім томам, які папаўся пад руку, это, канешне ж, панам Тадэўшам. Гаспадарыня Ганна, гэта не першы раз, калі Дудара падпіралі, каб ён не падаў. Але, магчыма, гэта першы раз, калі яго падпёрлі Міцкевічам. Таму вось сёння, шаноўныя госці, далучайцеся да нас з вашымі варыяцыямі алкагольных і безалкагольных напояў. Як ужо паказвае хэдлайнер нашай сённяшняй імпрэзы Андрэй Хаданович, можна міксаваць, знаходзячыся глыбока ў тэме. І пакуль мы тут раскачагарымся да розных сюрпрызаў, якія нас сёння чакаюць, я прапаную падняць першы тост, падняць яго за сённяшніх іменіннікаў, за Дудара і за Міцкевіча, наогул за паэзію на любых мовах і любых ідэяў, з народзінамі паэты. Ну і цяпер пачастуем, што мы тут сабе. Я б на правах ерды адразу пашырыў крышачку міцкевічскую тэму філаматаў і філарэтаў. Паводле адной з версій, менавіта 23 снежня лічыцца днём народзінаў Тамаша Зана, якому не проста днём народзінаў, а сёлета 225 год. Так, і таму Тамаш Зан таксама. Колькасць нагодаў павялічваецца. Так. І вось я хацела першай справай, пакуль не дайшло да вершаў, спеваў, скокаў і астатніх атрыбутаў імянін, хацела задаць такую тэму. Вось кожны раз, калі мы адзначаем, гэта ўжо 4-й год, калі мы гэтыя такія падвойныя народзіны адзначаем, у мяне, як у вядоўцы, заўсёды такая крышачку праблема сапрягаць несапрягаемая, бо Дудар і Міцкевіч гэта зусім
як бы рознае, да? Такое не паралельнае, не перпендыкулярнае, а зусім розныя з'явы. І кожны раз я нешта придумываю такое, што іх абагульняе. І сёння мне падумалася такая агульная рэч пра іх двух. І Міцкевіч, і Дудар іншы раз мне даводзіцца, асабліва ў такіх, ведаеце, гутарках непрафесійных, можа гутарках такіх вось фейсбучных вострых или там псевдавострых, даводзіцца чуць, як то аднаго, то іншага выкідаюць з кантэксту, да? З беларускага канону. Міцкевіча за тое, што паляк, Дудара за тое, што рэвалюцыянер, ці як напісана ў цудоўным, ачуменным падручніку апошнім, але ўсё адно напісана, што ён, значыцца, пралетарскі паэт. Дык вось, і аднаго, і другога ёсць такая штука, калі іх проста выкідаюць. Вось як вы ставіцеся да вось гэтай падзеі, да, калі каго-небудзь уключаюць у кантэкст, альбо выключаюць з кантэксту беларускай літаратуры. Мы, конечно, літаратура багатая, можам сабе дазволіць там кагосьці выкінуць, выключыць. Якое ваше стаўленне, ці даводзілася вам каго-небудзь выкідаць з кантэксту? Моя шчадная чечерская бабуля, калі я быў юным унукам, вучыла не выкідаць без дай прычыны рэчы, якія могуць прыдасца ў гаспадарцы. Ні кавалак хлеба, як сказаў бы эмігрант Норвід у Нью-Йорку, нічаго іншага. Занадта выкінуць без нас. Знойдуцца людзі, якія ўмеюць звальняць по сваім жаданням, скарачаць і гэтак далей. Да? Мы заўсёды былі нейкай з глыбокіх ВКЛаўскіх, па-мойму, часоў, шмат нацыянальнымі, шмат культурнымі, але заўсёды былі сілы, якія з той ці іншай ідэалогіяй кіруючыся, спрабавалі гэтую карціну культурную спрасціць. Як бы некаторым, на жаль, удалося вельмі добра, і мы страцілі ладную частку, да, еўрэйскага кампанента, да, беларускай ідэнтычнасці, страцілі ў значнай ступені польскі. Зразумела, што калі ўсё так пойдзе, гэта будзе зачышчаны севера-западны край. Мне падабаецца бесканфліктная, альбо хай гэтыя канфлікты будуць творчыя, хай гэта будзе канкурэнцыі, спаборніцтва, ну, як мінімум у тых межах, якія вызначалі БССРаўскія 20-х гадоў каноны, да, як мінімум 4 дзяржаўныя мовы. Але я хацеў бы дадаць, што пры ўсіх маіх сімпатыях безмежных да польскай, да рускай, я ўсё-таки расійскі філолог па універсітэцкай адукацыі, да ідыш, якога я не ведаю, але тым безмежней сімпатызую і намагаюся перакладаць, калі спецыялісты мне дапамагаюць. Я б хацеў, каб у гэтым 4 і больш мовай міжнацыянальных, міжнародных, афіцыйных стасункаў была беларуская. Вельмі хацелася, каб носьбіты ідыш і польскай дамаўляліся між сабою праз нашыя беларускія пераклады, праз нашую беларускую рэцэпцыю, да, праз нашае беларускае светабачанне. І ў вашым выпадку гэта ж не проста словы, так, вядома, ну, гэта, мне падаецца, ўжо такое веданне такое аксіяматычнае, што вы самы плённы перакладчык іх усіх на беларускую. Мне падаецца, што на шчасце, на шчасце я маю калегаў, паплечнікаў, хтосьці лепш ведае мовы, хтосьці больш працаздольны, чым я. Так склалася, што я
3 месяцы зараз жыў у мужчынскім манастыры у адной прасторы з Лявонам Петровичем Баршчэўскім. Ну-ка, да. Ведаеце, знаходзячыся ў адной прасторы з ім, прымаць на сябе кампліменты, самы плённы, глыбока не выпадае. На месцы смерти Франца Кафкі Лявон Баршчэўскі цягам 3 месяцаў пераклаў 2 ягоныя раманы. Я так прачынаюся пад абед, асабліва калі ноч вершык пісаў, а калега Баршчэўскі ўжо 10 сторонак Кафкі за гэты час пераклаў, думаю сабе, а што за гэты час зрабіў ты, чаго дабіўся ты? Ну, але спадзяюся, што часам нейкія радочкі так выходзяць. Ну, раскажыце нам тады, вось зараз можна перайсці да вершаванай часткі, можна да гітарнай. Чаго дабіліся вы? Я добился, ведаеце, я не звар'яцеў на сённяшні дзень, гэта ўжо дасягнення. Я спрабую думаць, адгукацца, рэфлексаваць пра, не ўпадаючы як бы у крайнасці, не ўпадаючы у адчай, не ўпадаючы ў надрыў, не ўпадаючы, Божа барані, у ненавісць. Вот, мне здаецца, галоўнае маё на сёння дасягненне гэта, перафразоўваючы аднаго вялікага класіка, да якога мне далёка і ў лёсе, педагагічнай дзейнасці, я просто не ведаю, як гэта робіцца. Хоць увесь навакольны свет, рэжым, да, культурная, глыбокая антыкультурная сітуацыя, да, нібыта зараз паставіла мэтай нацкаваць, падзяліць, нацкаваць і выклікаць максімальную колькасць негатыўных рэакцый. Я спрабую шукаць нейкіх рэцэптаў. Баюся, што я нават тэарэтычна не сфармулюю. Гэта вам не арэхавую сапліцу з малаком змяшаць. Тут рэцэпты геніальнасці простыя. Але стараюся захоўваць нейкі канал, настроены на радасць і пазітыў, на спадзяванні без надзеі, так як ад антычных часоў да Лесі Украінкі вялікія людзі фармулявалі, на пошук нейкіх знакаў таго, што ўсё будзе добра. Я ўрэшце рэшт не сумнеюся, што ўсё будзе добра. Просто мы свае 40 гадоў пустэльні яшчэ не адматалі. У балючых курчах у нас саміх мусіць памерці штосьці апошняе народжанае ў рабстве, калі вось так максімальна, да? Казаць, магчыма, гэты балючы працэс яшчэ доўжыцца, яшчэ ідзе. І я думаю, што да гэтай прамовы, да гэтых словаў, ну, абсалютна натуральна і лагічна далучыліся б і Міцкевіч, які пабачыў сваю Літву апошні раз яшчэ маладым і больш ніколі, і памёр у палітычнай эміграцыі, і Дудар, які марыў усё жыццё пра тое, што ён паспее дайсці. Ну і а нам, так тут напрыканцы гэта шляху, дык ужо і чаму ж не верыць. Я прапаную выпіць гэта, бо гэтыя словы, хай мы дойдзем да сваёй Літвы, да сваёй крыві, да сваёй Беларусі, якая ўсё-таки пакрывае для мяне усе гэтыя назвы, найменні. Ну, спадар Андрэй, такі вы стварылі пры гэтым настрой, што, ну, трэба пець.
Ну, уже готовые. Я бы все-таки зараз за Мицкевича крышечку почитал, а потом Давайте. крышечку поспевал бы, нагадайте, коли забуду это зробить, за другого именинника. Заново. Я прочитал бы, мне заўсёды робіцца сорамна, калі ў мяне пытаюць, як шмат я пераклал Мицкевича, ці далёка прасунуўся. Я просунулся у один вельмі недоўгі уступ, але гэта можа быць галоўны уступ да літаратурнага твору. Хіба што зараз я яго нават рыфмую супастаўны, хіба што з уступам да новай зямлі, да, і голаса другога Мицкевича, які шмат у чым, безумоўна, кіраваўся і прыкладам першага, калі ўваходзіў у гэтую раку сваёй паэмы. Я прачытаю тое, што палякі называюць інвакацыяй, ну, а пахвалюся адной драбязой, можа, кагосьці гэта наадварот абурыць. Адзінае неперакладальнае слова ва ўсім гэтым літва ойчызна моя, гэта Літва, якое, безумоўна, азначала зусім не тое, што азначае сёння. Да? І як бы гэта уключыць гэта ў паэму без 100 томоў навуковых каментараў. Гэта, бо каментары гэта як анекдоты, замест таго, каб распавядаць, тлумачыць навукова прыроду гумару і чаму гэта смешна. Людзі паснуць і зробіцца нудна. А я сабе падумаў, што Мицкевич-то одним словом отштурховывался от концепции, як бы, ну, сёння б сказали, малой радзімы. Потым усё гэтае дрэва, уся гэтая рэка цячэ і дарастае да радзімы вялікай па ўсім гэтым сэнсе слова. А Літва ў сённяшнім сэнсе гэта вялікая радзіма, проста іншага, блізкага нам, прыязнага нам суседняга народу, яно будзе крышачку міма. Вот я вырашыў скарыстацца аднафамільцам Якубам нашым Коласам, каб просто удакладніць. Якуб Колас зрабіў тое самае. Ён таксама пачаў з маленькай радзімы, паставіўшы гэтыя 3 словы «мой родны». Таму перакладаць я парадаксальным чынам праз Коласа стаў не слова Літва, а словы Літва, а словы ойчызна моя. Ну-ка. Літва, мой родны кут. Адзіны як здароўе, што вучымся цэніць і згадваем з любоўю, хто страціў, зноў цябе, як прыгажосць самое, уяўляю і пішу, бо па табе сумую. О, дзева чыстае, што ў Чэнстахоўскім храме ратуеш свет ад зла і ў вострай свеціш браме, што мой наваградак бароніш з верным людам, ты мне маленькаму жыццё вярнула цудам. Як маці плакала святой твоей апекі, благаючы, і ўзняў я мёртвыя павекі, гатовы пехатой шукаць твайго парога, уратаваны сын, удзячны сыну Бога. Зрабі нам цуд, усіх вярнуўшы дайчы. А сёння ў родны кут нясі мае ўспаміны туды, дзе высяцца пагоркі між барамі, дзе нёман у лугах, нібы ў зялёнай раме, дзе збожжа колеры каштоўныя сплятае, бо жыта срэбрае, пшаніца залатая, дзе грэчка нібы снег, свірэпка як з бурштыну, дзявочаю красой румяніць канюшыну. Ты зрэдку на мяжы, каб сэрца лад узрушыў, зялёнай вартай, ціхуткі шэпт ігруша. Вось жа, мне здаецца, я не прыдумаю лепшай фармулёўкі тосту, чым у перакладзе аднаго прысутнага сумнеўнага персанажа «Зрабі нам цуд, усіх вярнуўшы дайчы». Шыкоўны пераклад, я ж ўзрушылася, просто супер. Дзякуй. Падымем тое, што мы з сабой взялі. За гэтыя радкі, я так разумею, у нас прэм'ера была?
Не, гэта не прэм'ера, гэта прэм'ера, я б сказаў, я некалькі разоў чытаў гэты ўступ, але кожнага разу штосьці мяняў у 4 гэтых магічных радочках уступу. Мне здаецца, што зараз я дайшоў Так, так. да нейкай кропкі, калі зуб нейкі сціх, я магу нейкі час пра гэта не думаць. Калі яшчэ потым вярнуся. А давайте мы у межах шматкультурнасці, пра якую гаворым, у межах толерантнасці і узаемазацікаўленасці, да, я зраблю яшчэ адзін страшную рэч. І вось гэта будзе прэм'ера альбо вяртанне у даўно забытую ваду, казалі антычныя, што нельга, да, Геракліт. Ўсё цячэ. Зараз рускі філолог з даўно незапатрабаваным, больш незапатрабаваны ў мяне толькі пасведчанні кіроўцаў. У мяне ў 17 год я на УПК у школе атрымаў правы кіроўцы грузавіка, якімі ніколі ў жыцці не карыстаўся. Вот прыкладна столькі я не карыстаўся дыпломам рускага філолага, атрымаўшы яго на філфаку. Ні дня не працаваў па спецыяльнасці, але вот я аднойчы пабыў зараз рускім філолагам, тлумачу сітуацыю. Я пісаў якраз пра пана Тадэуша для польскіх калегаў, а мяне папрасілі зрабіць рускую версію таго самага, як бы самаперакласціся, каб пашырыць колькасць людзей. І ўсё б добра. Я зрабіў гэта, рэдактар бы паправіў, бо моя руская ўжо не заўсёды дасканалая. Толькі я сам меў нешчасце вялікага паэта, каб мы зараз закрылі тэму, Міцкевіча і пана Тадэуша, працытаваць. Я працытаваў дыптых вялікага нашага народнага паэта Рыгора Барадуліна «Вяртанне пана Тадэуша», дзе ён зрыфмаваў лёсы 2 першых перакладчыкаў Тадэуша. Браніслава Тарашкевіча, якога судзілі і гнаілі ў польскай турме, і Пятра Бітэля, які у сталінскім пасляваенным, уже познім гулагу мешкавіне, да, ад цэменту з зелёнкай перакладаў. Як гэта у Барадуліна. Зараз працытую добрае, а потым буду цытаваць сваё. Першая частка. Святло. Праз рэшата кратаў у цэлю сеецца сеўма. І на чарговым допыце паспалітае следства разгневаўшы, Браніслаў Тарашкевіч, пасол вельможнага сейму, на халопскую мову перакладае пана Тадэуша. Дагасаюць сухотна турэмнага вечара барвы, і ўпарта брыклівы довад прыводзяцца адвакаты, што вязень, хоць беларус, не зусім такі барбар, бо Адама Міцкевіч перакладае за кратамі. І другое. Верхнія нары з вылежаных цалёвак пастель. Што яшчэ трэба інтэлігенту? Пана Тадэуша Пятро Бітэль перакладае на пергаменце мехоў з-пад цэменту. Кавалак волава, цяжкое сціло, чарніла трывалае з турэмнай бальніцы зялёнка, на прасціне праз краты аерыстае крыло з вішнева, бяссонная слонка, не скіне ворага ўлады. На шчасце перо. Для школьніка Лёніка, роднага ў сібірскім прымусе. Перакладае Міцкевіча, яшчэ малады Петро. І для адабранай у яго Беларусі. Ведаеце, я сёння падзялюся гэтым сваім хоббі літаратурным перакладаць беларускіх любімых паэтаў на беларускую. Зараз я вам покажу «Возвращение пана Тадэуша Рыгора Барадуліна» по-руску. Я доўга думаў, каму гэта скінуць, папрасіць перакласці, да? Потым вырашыў, што сам буду. Сквозь решето решеток света чахлая проса. Как бесит следствие этот белорусский смутьян, депутат Браніслав Тарашкевич,
просто во время допроса переводит пана Тадеуша на просторечие крестьян. И пока тюремный закат догорает чехоткой, свой аргумент адвокат формулирует узнику в плюс. Кто переводит Мицкевича за решеткой? Не такой уж и варвар, хоть белорус. Здорово. Верхние нары из колких досок постель. Что еще нужно интеллигенту? Пана Тадеуша Петр Бетель на мешках переводит из-под цемента. Тяжелый кусок свинца, такое стело. Вместо чернил зеленка. Не нужно лишнего. Через решетку. Побегом осоки крыло не протянет кулик излишнего. Врагу народа, на счастье, не просит пера. Ради школьника Леньки в сибирской неволе родного. Пан Тадеуш рукой молодого еще Петра для всей Беларуси отобраны, пишется снова. Зауважили один фокус аўтара, у якога сядзіць перакладчык і крычыць аб літаратурных правах перакладу. У мяне у перакладзе пан Тадеуш не просто перакладаецца, ён пішецца нанова. Пішецца нанова, так, так. Это было круто, мы не можем гэта не адзначыць, канешне, тостамі. І вось гэтыя ўсе гісторыі перакладаў, якія пішуцца нанова, і перакладаў, якія ў нашай беларускай традыцыі заўсёды маюць нейкі свой сюжэт, нейкі свой лёс. У нас же вялікая колькасць гісторый пра пераклады, да, тут згадаю і Дудара з Анегіным, безумоўна, якія самі па сабе з'яўляюцца сюжэтамі, і самі па сабе яны пішуцца не толькі як тэксты, але вось як лёсы, як гісторыя, як біяграфіі кніжак. І гэта таксама, ну, такая вельмі файная наша беларуская штука і наш набытак за кошт таго, што гэта... Уся Беларусь, далучаная да літаратуры, сачыла за сюжэтам, які разгортвалі вы. Сюжэт пошукаў, а потым паралельнага з Кулішовым выдання дудароўскага перакладу. Ну, я мусіла гэта ўвярнуць, каб у нас другі імяніннік наш таксама, то ж ён стаіць за спінай яшчэ, дасць у плечы, ён жа ж таксама мусіць быць у эфіры. А мы для яго песню спяем зараз з вами. Песню спяе яго крышачку старэйшы сучаснік, які належаў да аднаго з ім пакалення, і якія, думаю, узаемаразумеліся, нягледзячы на тое, што адзін пісаў па-беларуску, а другі глыбока наш літаратар, хоць адначасова, як Мицкевич, належыць некалькім іншым літаратурам, найперш паўсюль, дзе ёсць яўрэі і чытаюць на мове ідыш, але гэта не перастае рабіць яго і нашым літаратарам Мойшэ Кульбака. Зараз я, відаць, каб увесці ў тэму, прачытаю пра віно, тая альтэрнатыва, якую я не п'ю, да, п'ючы малако, а потым будзе песня. Вино старое бродит во мне, из глубини вина крыница светлой радости мне, и пье со дна, и пье мяне до дна. Я солнце, я роса, я вир надей, счастливый як, вячисты дух, что не успадел, надел юначий фрак. Я прага быть, я становление спел, я заповед того, у кім старым вином кипел наш пьян цвет. А песня будзе таксама на словы Кульбака, яна ўключаная у той самы музычны і той самы літаратурны праект «Нерасстреляныя» ці «Нерасстреляныя паэты», які мы з вами спадарэнне Ганны, нашы калегі і паплечнікі з музыкі, з літаратуры, з літаратуразнаўства займаліся. Іх бін абохер гультай. Гэта арыгінал. Вот так на ідыш
вызначаецца лірычны герой, Гультай. Я думаю, што азначэнне не чужое, пры ўсёй яго каласальнай працаздольнасці, не чужое было б і спадару Дудару, хаця б праз атмасферу, Однозначно. Да нават і праз словы. якая у гэтай песні пануе. Мне б хацелася, гітара такая, якая ёсць, якую знайшоў учора увечары, шчыры дзякуй беларусцы Кракава Касіі Йофе, якая дапамагала яе шукаць. Песню гэтую спявае на сваю музыку у блюзавай аранжыроўцы Павел Ракелян, герой нашай партызанскай беларускай сцэны, але Павел не ведаў на той момант, што была аўтэнтычная мелодыя самім, як шмат хто лічыць, сцвярджае, Сергей Шупа пра гэта кажа, самім Кульбакам зроблена. І гэта магло проста ў 20-е гады гучаць на сцэне у кавярні, скажем, там, дзе у Вільні, можа быць, у Варшаве, у Беластоку, у Менску, дзе была яўрэйская культурная прысутнасць. Вось жа. Да, і, дарэчы, пра шматкультурнасць. Тут жыўцом два беларускія радочкі. Я паспрабую спецыяльна іх праартыкуляваць, высвесціць падкрэслена там, дзе... Яны былі ў Кульбака жыўцом беларускія. Яны былі проста ўпісаныя так у тэкст арыгіналу. Тады мы зараз слухаем ідыш і з жывымі жыўцом укрэпленымі радкамі. Ну, слухаць мы будем, на жаль, тое, што ад ідыша засталося пасля майго варварскага перастварэння, але мелодыя Кульбака застаецца. Не варварская, Андрей, не надо. Гультая, видать, здаля, с палочкой заўсёды, с палочкой заўсёды, шпацырую траля-ля, у пошуках прыгоды, шпацырую траля-ля, у пошуках прыгоды. Падыходжу да карчмы, грукаю з павагай, грукаю з павагай, адчыняйце, гэта мы, я з маёю смагай, адчыняйце, гэта мы, я з маёю смагай. Смага зранку не дурэй, ты гарэзнік хлопча, ты гарэзнік хлопча, бла-бла-бла, а я далей был гарэзнік топча, бла-бла-бла, а я далей был гарэзнік топча. У крыніцы шмат вады, ой, пап'ю цяпер я, ой, пап'ю цяпер я, ты як певень малады, атрасаю пер'е, ты як певень малады, атрасаю пер'е. Мужичок вядзе казу, што чуваць на свеце, што чуваць на свеце, абы што яму вярзу, свеце беце меце, абы што яму вярзу, свеце беце меце. Гультая, відаць, здаля, з палачкай заўсёды, з палачкай заўсёды, шпацырую траля-ля, у пошуках прыгоды, шпацырую траля-ля,
Беларускае было свеце, беце, меце. Что чуваць? Што чуваць у свеце? Я думаю, что свеце, беце, меце, гэта таксама. Таксама адтуль, да. Это вот такая поликультурность у сконцэнтраваным выглядзе. Бывае на стыку культур. Так, безумоўна. А дарэчы, вы прасілі нагадаць, нешта ж мусілі мы пачуць нешта Міцкевічава пад гітару. Нешта Міцкевічава пад гітару не. Аж Так. так далёка маё нахабства. А Зана. Вы нагадалі мне якраз вось пра гэта, каб я за міцкевічскім матывам не згубіў. Гэтым якраз не забылі і Мойшы Кульба. Трэцяю моваю беларускамоўных беларусаў і польскамоўных жыхароў Літвы павіншаваў. Так, выдатна. Тады, да, і безумоўна, я ўжо бачу, што вы з табліцай мяне пераганяеце неяк. Каб вы крышачку адпачылі перад наступным там пытаннем, вершам і песняй, хацела прыгадаць колькі баек пра нашых імяніннікаў, каб яны так тут таксама пабылі жывымі людзьмі са сваімі, значыцца, уменнем сваім успрымаць свет. Ну, пра Міцкевіча адразу ж згадваецца вось эта знакамітая байка, апрылюдненая калісьці Пшацлаўскім, у наш культурны зварот уведзена Александром Осіфовичем Фядутам. Байка пра тое, як Міцкевіч аднойчы у салоне сустрэўся з Пушкінам, яны сябравалі моцна, яны лічылі адзін аднаго, канечне, геніямі, і гэта было такое высокае сяброўства, але неяк яны селі разважаць, і Міцкевіч, які скончыў 2 факультэты Віленскага універсітэта. Ён спытаўся ў Пушкіна, у якога за плечамі царска-сельскі ліцэй. Спытаўся яго, а ці чыталі вы, і назваў, значыцца, нейкае прозвішча, я як гультай Мойшы Кульбакаўскі, забылася каго. Ну, кагосьці такога важнага вучонага чалавека. Пушкін сказаў, не чытаў, спачатку з такім апломбам. Абурэннем, як вы маглі падумаць? Не чытаў. Міцкевіч спытаўся, а тады, можа, вы чыталі, і назваў другое прозвішча. Пушкін уже крышачку пачаў злавацца, сказаў, таксама не чытаў. Міцкевіч спытаўся пра трэцяга тэарэтыка літаратуры. Пушкін ужо так на нервах сказаў, не чытаў, падняўся і выскачыў з салона, таму што Міцкевіч публічна яго абразіў. Але таксама вельмі прыгожы і працяг гісторыі. Міцкевіч, зразумеўшы, што ён толькі што замест таго, каб пабудаваць светскую гутарку з сябрам геніем, ён, значыцца, яго проста зліў пры ўсіх. Ён сказаў так, не тое дзіўна, што ён гэтага не чытаў, а тое дзіўна, што ён стварыў тое, што стварыў, не чытаўшы. Хацеў паправіцца, а выйшла як заўсёды. А праз 3 дні Пушкін прыйшоў... Кантрольны стрэл у Пушкіна. А праз 3 дні Пушкін прыйшоў да яго на кватэру і папрасіў Міцкевіча скласці яму спіс для пазакласнага чытання, каб прачытаць нарэшце ўсё тое, што было прачытана ўжо на той момант Міцкевічам. Гэта такая класічная байка, і байка такая шмат такая слойная. Ну, а про Дудара как не покрыл. Вядомый советский фильм. Такие истории преподавателям и учителям весьма утешительны. Весьма. Ну, і згадаю кароткую даволі байку про Дудара, зусім іншага кшталту і зусім іншых абставін, але я вельмі люблю, таму што яна вельмі жывая, неяк у адной з хронікаў тоўстых часопісах, дзе напісана, хто з які паэт над чым працуе. Як бы справаздачы такія ў 30-е гады, каб іх не абвінавачвалі ў сабатажы, увесь час пісалі, хто над чым працуе. І неяк я спатыкаю, значыцца, ў хроніцы за 35-й год, это ўжо глыбокі такі рэпрэсіўны год, Дудара не друкуюць нідзе, але напісана ў хроніцы. Алесь Дудар працуе над 2 романамі пра цэментны завод.
Я снова подпрыгнула. Думаю, 2 романы про цементный завод — это магутна. Не 1 роман, а 2 Это, адразу. я ведаю, як адкаментараваць. Гэта канфлікт добрага і яшчэ лепшага. Ну, я адразу уявила, думаю, адкуль жа ўзялася такая навіна. І уявила сабе, значыцца, эту піўную, якая была ў сутарэнні дома пісьменнікаў насупраць цяперашняй цэнтральнай кнігарні, стаяў дом пісьменнікаў, і яны там пілі ўвесь час унізе, значыцца, у сутарэнні. І, напэўна, это журналіст забег туды і спытаў: хлопцы, над чым працуеце цяпер, давайте мне для хронікі надо. І Дудар, оторвавшийся ад келіха, сказал: над романом про цементный завод. Журналіст побежал, а ён ему кричит: пачакай, над 2. І ось гэта байка, якая з хронікі вынікае, вельмі таксама мяне. Альбо субутэльнік, ці як кажуць, як Андрухович казал, як по-руску, як будзе по-украінску сабутыльнік. О, спів розмовца. Так от, суразмоўца, можа быць, Дудара кажа: я працую над романом про цементный завод. А Дудар же человек амбітны, а я ума. Журналіст як бы і пайшоў аж шчаслівым. Шчаслівы, да. Ці можем мы да кампаніі людзей, якіх мы як бы ушаноўваем, крышачку пашырыць гэтае кола, каб Безумоўна. застацца адначасова ў поле беларускай паэзіі і адначасова перакладу, які будуе, як бы збірае пазлы і экібану з таго, што ў нас існуе фрагментарна. Я б хацеў, відаць, на больш сур'ёзнай ноце пачну, а скончу з суцэльным хуліганствам. Я прочитаю по паре перакладаў сваіх любимых беларускіх паэтаў розных эпох: Максима Богдановича і Владимира Краткевича. Абодва досыць фрагментарна займаліся тым, што пісалі рускамоўную паэзію. На халопскай мове. А? На халопскай мове. Ну, як можна лічыць по-рознаму. Звычайна гэта звязана было з каханнем. Я думаю, калі з'яўляюцца... Але, дарэчы, таксама трэба мець душэўную шчодрасць і размер таких лішых сілаў, калі для сваёй ідэальнай чытачкі, слухачкі ты альбо перакладаеш свае заветныя, запаветныя вершы на рускую мову, альбо можаш спецыяльна штосьці напісаць. Той, хто чытала, большасць тых, хто нас слухае, безумоўна, чыталі, нельга забыць. Мы памятаем проста рускамоўныя вершы ад імені галоўнага героя, да, впісаныя таму, што слухачка, да, аб'ект кахання могла паслухаць і ацэніць, да, тое самае з Богдановичем. Так вось, добра, я якіх-небудзь пошласцяў нагавару, лепш прачытаю самі тэксты. Адзін кароткі, адресаваны Клаве, як мы ведаем, да? Забудется многое, Клава, но буду я помнить всегда, как в сердце шипела отрава любви и тоски и стыда. Тебя в темно-синем платочке и песню, что пела мне ты. Прошли золотые денечки, остались только мечты. Я не мог рифмовать с отравою, але что-то такое, мне здаецца, накопал. Забудется многое, Клава, ты память забыться не дасть, что у сердце кипели, як лава, сумота и сором, и страсть, як ты темно-синий хусти спявал, и доўжыцца спеў, покинула ўсё, не покинь мой сон, что дасніць не паспеў. У нашай невялікай, але bardzo пажоннай кампаніі, наколькі я ведаю, знаходзіцца Інесса Ганкіна, якая таксама спрабавала перакладаць гэты богдановіцкі верш на беларускую мову. Але вот тое, што я зараз читаю, давайте мы гэта ўсё прысвецім людзям, якія
самоахвярна працуюць на ніве культуры, пафасна выражаючыся. Я не люблю самых таких высокіх словаў, але што рабіць, калі працуюць, што калі працаваць усё цяжэй, і што горш, калі не даюць, перастаюць дазваляць гэта рабіць. Хай гэта ляціць праз эфір у падтрымку экскурсаводаў, якіх звальняюць з Богдановицкага музея. Калі мы дажываем до 130-годдзя класіка, адначасова ён аб'ект брудных палітычных маніпуляцый. Помнім мы гэтую крымскую дэлегацыю туды, куды ездзіць не варта было б, і адначасова звальняюць людзей з Богдановицкага музея. Я прачытаю уже толькі па-беларуску вершы, які называецца «Зелёнае каханне». Гудзе уся вуліца, калі смяюцца гімназісткі вольныя, ім ветер гойдае брылі, і рвуцца з стэчак ноты школьныя. Не пераймаюцца яны, ці іх завуць яшчэ зялёнымі, як матылькі, лятуць сны, што хутка зробяцца бяссоннымі. Вось, нібы чапля, след у след, за жартаўніцаю прывабную, цыбаты і прамы кадэт спяшаецца хадой незграбнаю. Няхай наводмаш ветер б'е, і ходнік замяло парошаю. Яго багіня праз яе ступае новенькай галёшаю. Ён крочыць па яе слядах ад хвалявання, ледзьве дыхае, а сэрца б'ецца, нібы птах, бо ў ім гарыць надзея ціхая. Такі Максім Адамович Богданович, якога мы любім. Давайте за ягоную гадавіну і супраць усяго гадаўя, якое у кепскіх мэтах карыстаецца гэтым слаўным. А два другие караценькія вершы будуць з Уладзіміра нашага Семёновича не менш ад Богдановича, улюбёнага нашага, аднаго з самых. Вот один верш можна проста першы ўжываць як мантру, і я для сябе яго пераклаўшы ўжываю як мантру. Гэта зусім ранні Караткевіч 54-го году. Пісаў ён недвухсэнсоўна. Абрыдла ныць у цямрэчы, цямрэча шчасця не дасць. Спявайма светлыя рэчы, розум, радасць, страсть. Люблю святло і хараствое, не веру ў пануры верш, бо слаўлю ўсё, што жывое, чым у жыцці жывеш. Сярод задухі і бруду, і злосці самой на злосць, буду верыць як цуду, сонцу, якое ёсць. Ёсць, і цемры ўсё меней. Ёсць, і ўсё больш весны. І сонечнае праменне разгоніць кошмар ночны. Давайте за тое, што учора і сёння здарыўся паварот сонца і на некалькі міліметраў, на барані скок падоўжыўся дзень і скарацілася ноч. Мы уже стали майстрамі эзопавай мовы. Прырода, прыродныя з'явы ўжываем просто ў стылі купалы і коласа, пачинаем чакаць весну, так як на пачатку 20-го стагоддзя. І няхай гэтая весна, якой мы дачакаемся, была лепш, будзе лепшай за тыя патрасенні, якіх у 17-м дагукаліся і давыклікаліся папярэдні. Так. Але з Караткевічам вот зараз мы зусім разамлелі на алкагольнай глебе, і самы час прачытаць верш з позняга альбомнага, што называецца Караткевіч. Ён лекаваўся ў лечкамісіі. Я ўяўляю, як навокал яго закруцілася, як яго ўсе любілі, як атмасфера флірту, компліментаў і гумару
змяніла жыццё медпрацоўніцам у гэтай лечкамісіі. Карацей, на іхную замову класік наш напісаў па-руску верш з вельмі хулиганской поэтой. Так. Медсестрам лечкомиссии в ответ на просьбу написать про них злые стихи. Тошно мне в подлунном мире не медсестры, а вампиры. Вместо чарки шприц несут, кровь из жил моих сосуд. Неуклонный, непреклонный, как Георгий на иконе, держит шприц, как копие, тычет змея в жопие. Выклик перакладчыку, зараз буду показывать. Асабліва апошняе слово, гэта так не так і проста. Я дагэтуль не ведаю, дарэчы, копія, жопія, капіё, жапіё, як бачце, я на ўсякі выпадак расцягваў, так і пасля скандзіравал, каб мне асабліва. Мне ў палаце не да оргій, медсестра, святы Георгий, просишь чарку, шле проклёны. Я тут змей, причем зеленый. Хоть килишек инвалиду, а приносят шприц, як дзіду. Дзіда мае рацию. Коля дзіда с рацию. Хорошо. Рифма отгадывается на первом. Да. И головное, хулиганский посыл так само отгадывается. А я бачу, что до нас долучился Владзь Лянкевич. Я бы хотела менавіта, каб крышачку вернуться до наших именинников, таксама згадаць одну вельмі файную штуку, якую ён зрабіў паэтычную, так? Гэта маеце на увазе тое, за чым мы ўсе сочым песні. Да, песні Філаматаў. Ведаеце, што вось эта стылізацыя, да, пад тыя песні Філаматаў, якія, магчыма, былі напісаныя, але знішчаныя, якія яны спявалі, але не запісалі. Ну, карацей, вось, калі пачынаецца не толькі аб'яднанне пад эгідай беларускай мовы нашай полікультурнай нацыі, але і калі пачынаецца вось такое файнае аднаўленне таго, што, здавалася б, загінула. І прычым, ну, такое стылістычна даклад, то бок, ну, як па мне, мы зараз пачуем песні Філаматаў. Не ведаю, як паставіцца Владзь да таго, што ягонае аўтарства так от размываецца у філамацкім асяроддзі. Спадар Владзь, вам слово тады з якой-небудзь з песняў Філаматаў. Раз, два, три, мяне чуваць, так? Чуваць і відаць. Рады ўсіх вітаць. Я, напэўна, все чытаць не буду, я прачытаю некалькі, але часткова хацелася пракаментаваць крыху ідэю. Натуральна, конечно, назваць гэта рэканструкцыі тых самых не і аблычкі і нейкія іншыя рэчы, звязаныя непасрэдна з філаматамі тым часам. Безумоўна, агулам все мы разумеем, што вершы просто пра сёння і пра сябе, як звычайна гэта бывае. Вось, але разам з тым, канешне, многа невыпадковасцяў, і я падсеў на гэтую тэму, і сапраўды вельмі прыемна, калі людзі адгадваюць, што да чаго, а не чытаюць гэта выключна, як вось першым слоем і так далей. Ну, прачытаю, напэўна, зараз адну. З нагоды напояў, дарэчы, таксама згаданых тут ужо неаднаразова. З напоем? Не, я вот, ведаеце, без напою. Я ўжо выпіў сваю норму сёння, таму... Час навучыў нас быць маладымі. Праблемы з сувяззю, спадар Владзь. Ён замёр. Мы пілі малако. Мы придумали яшчэ раз, спрабуем. Так, чуваць мяне? Давайте вось так, каб было чутно. Добра. Час навучыў нас быць маладымі. Ён замёр. Мы праходзілі міма. Мы ў цэнтры. А навокал край. Мы пілі малако. Мы придумали май.
Нашы размовы гучалі як гімны. Кожны погляд сумленны, крок бясхібны. Мы хацелі зрабіць траву зелянейшай. Лёс трымаў нас разам, але не змешваў. Плячом да пляча наше таварыства вісела на шыі жыцця, быццам маністы. Ды не чакалі, што досыць адной пстрычкі, і кожнаму давядзецца змяняць звычкі. Парвалі пацеркі, таргануўшы з усёй моцы, раскаціліся па свеце і камерах жменямі. Пасля выбуху друз не збіраецца ў адной кропцы. Мы здрабнелі, бо нас зрабілася болей, але засталіся праменямі. Спадзяюся, все-таки там, что было нешта чуваць, не ведаю, чуваць, увесь верш цалкам пачулі. Зараз усё было. Уладзь, можа быць яшчэ што-небудзь? Добра, давайте гэта сапраўды не выпадковыя і тэксты, якіх чакаеш, якія цябе чапляюць. Гэта таксама ў той кампаніі тых, хто стварае вершамі добрыя навіны ў акіяне недобрых. Дзякуй. Прачытаю зараз яшчэ адзін і крыху пра патэнцыйны лёс і будучыню гэтага, значыцца, філамацкага цыклу. Ведаеце, вся гэта тэма студэнцкая проста мяне вельмі чапляе і, безумоўна, зварот да філаматаў не выпадкова, конечно. Яны спявалі на ганку, спявалі ў холе, бо ад звычайных слоў сціскала ў горле. Перад другім прыпевам уварваліся са штыкамі, некага вынеслі, астатнія леглі тварамі ў падлогу самі. Кожны рэктар і кожны сенатар хоча быць у цара ў ласцы. Іх здала сама альма-матар, трасца. Крыва сведчыў супраць чужых вучняў выкладчык, некалькі годных таксама трапіла пад раздачу. Спачатку натоўпы з суда праводзілі іхны канвой. Пасля стома і страх узялі сваё. І лжэпрафесар на волі заводзіць старую катрынку. Робіць выгляд, што жыве ранейшым жыццём, спісаную Конрад. Дякуй. Дякую за запрошение. Хотел сказать, да, безумовно, мне приемно у такой компании присутнічаць, слухаць і іншых і самому выказвацца. І вось што датычна рэплікі Андрэя, што кажа, прыемна чакаць нейкія вось гэтыя вершы. Шчыра скажу, планы ў мяне былі шырэйшыя і большыя, але я ў сваіх унутраных пошуках і, не ведаю, як-то даследавання гэтай тэмы прыйшоў да таго моманту, калі трэба пісаць пра канец усяго гэтага і пра смерць, і я проста не магу напісаць. І таму я не ведаю... Мы ведаем аднаго літаратара, які другую частку «Каласоў» не напісаў з тых самых прычын. Я хочу патлумачыць нашим слухачам адначасова, бо крышачку дрэнная сувязь. Гэта цыкл Уладзя Лянкевіча, пераасэнсаваная гісторыя філаматаў і філарэтаў, нібыта тыя спевы, якія яны самі не напісалі, але як і гісторыя філаматаў, філарэтаў вельмі актуальная. Паглядзець іх можна ў яго на старонцы, ён там выкладае у агульным доступе у Фейсбуку. Ну, а так, увогуле, конечно, чакаем публікацыі. Спадар Андрэй, так, ужо трэба нешта ж і пець. Я быў гатовы на момант хуліганства. Уладзь унёс сур'ёзную ноту. Давайте я тое, што спяю, зараз спяю, але будзем лічыць, што я яе спеў перад. Зараз усё адкруцім. Я спеў яе, спяю яе ў хвіліну перад уладзевым выступам, а потым яшчэ нешта прачытаю як бы пасля уладзеву, каб яно склалася ў такі пазл. Тэма як бы закрые, ну не закрые тэму Караткевіча закрыць не магчыма. Цікава, што да мяне звярнуўся ён рабіў Алесь Денісаў, лідар Дзецюкоў, знаны наш таксама, як і Павел Ракелян, герой культурнага фронту. Яму хацелася па-беларуску пераспяваць з Фокс
Герой песни хулиганской, одразу скажем, песня алкогольной песни «Stream of Whiskey», ірландскі змагар і адначасова алкаголік па прозвішчы Біен сядзеў і піў пры ўсіх як бы рэжымах, згарэў у кароткім жыцці, але яна была максімальна, гэтае жыццё насычанае карнавалам. Зразумела, мне дазволілі недаслоўна гэта перакладаць. Я думаю, а вот якога беларускага героя уставіць на месцы гэтага Біена? Уявляйте себе, Зенон Станиславович Поздняк, да, вот бухае і запрашае да гэтага. Штосьці не зрасталася. Я зразумеў, што месца такіх герояў рэальных у нас займаюць пераважна літаратурныя герои идеального Біена написал Владимир Семенович Короткевич у «Ладдзі роспачы». Это человек, які глыбока под скляпеннями пекла у подземной рацэ, на лодцы, у адказ на хныклівую рэпліку, што солнца не бачна і зор не бачна, адказаў чалавек носіць сваё неба с собой, да? Это так пафосно, зараз я гэты пафос буду крышечку знижать. Песня про Гервасия Вылеваху вышла. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я снил девусный сон, Гервасий Вылеваха у шахматы гуляў, кілішкамі ў шынку. Герой, як жыць далей? А ён мне кажа, бляха, гарэлку дапілі. Давай па коньяку, і я крочу, у шынок, дзе наліюць днём і ноччу. І я крочу, будзе скоч, не саскочу, саскочу. Я роспач піў ладдзёй, гуляў са смерцю ў покер, напіўся ў ВКЛ, прачнуўся ў РБ, ды меў надзейны тыл. А мой сябра Джоні Уокер з-пад куляў і з шынка выносіў на сабе. І я крочу, у шынок, дзе наліюць днём і ноччу. І я крочу, будзе скоч, не саскочу, саскочу. Будзе скоч, не саскочу, саскочу. Я слухаў да відна, што мне казаў Гервасий, не зробіш самагон, жаночыя слязы, а хочеш кап-капка, то ў бары ёсць півасі. 15 куфляў кап, не бегать 2 разы. І я крочу, у шынок, дзе наліюць днём і ноччу. І я крочу, будзе скоч, не саскочу, саскочу. Будзе скоч, не саскочу, саскочу. Будзе скоч, не саскочу, саскочу. Супер. А вот цяпер мы на хвілінку вернемся пасля уладзевых тэкстаў, і я таксама прачытаю тэкст, які адгукаецца некалькімі цытатамі, у тым ліку Адама нашага Міцкевіча. Нават ягоная назва неалагізм такі «За восень», куды атлятаюць восеньскія птушкі, без залесся і завосся месцаў, звязаных з Загінскім і Міцкевічам, не зраслося. Плачам
бо возіць ваду на пакрыўджаных восень. Возьме ў аблогу залесся і возьме завосся. Стужкі дрыжаць на вятрыску з пужаную птушкай. Птушкі лятуць у завосень апошнюю стужкай. Бабіна лета з такім нежаночым абліччам, што павуту ў валасах сівізною не лічым. Хворая восень навучыць любіць, як здароўе, тую, што з намі тым больш, чым навокал херовей. Тую, што некалі здзівіць старой навіною, з выраю вернецца восень і будзе вясною. З ёю паўзуць на святло сутарэнне і лёгкі, подых на поўнае неба, здаровы і лёгкі. Гэты закон непахісны, як нашы хістанне. Глянь іншы раз на яе, і растання растане снегам калядным у чысты ручай велікодны, неверагодны, як мы, і як мы верагодны. Супер. Ну і І зачапіўшыся за глянь іншы раз на яе, за ось эти, значыцца, гіперспасылкі, якія вы пакідаеце у тэксце, хацела таксама невялічкі зусім трыялецік, зноў жа зарыфмуемся з Максімам Адамавічам, але трыялецік Дудара, і хачу з яго перакінуцца з гэтага трыялеціка на калядную тэму, на калядныя вершы. І трыялет ягоны не ведаю, ці калядам прысвечаны, але па сутнасці, па вобразах, так, ён цалкам уключаецца ось у калядную традыцыю, традыцыю калядных вершаў. Трыялет Алесь Дудар заблудзіла зялёная зорка, атуманіў яе сусвет. У крыніц залатой паласе заблудзіла зялёная зорка і шукае дарогі в расе, і не так, і вандруе ў срэбрыстай расе, і шукае дарогі ў змроку, заблудзіла зялёная зорка, атуманіў яе сусвет. Нехта мне сказаў, што зялёная зорка – гэта сімвал эсперантыстаў. Ну, гэта так і ёсць, яна і ёсць сімвал эсперантыстаў. Таму, магчыма, тут яшчэ перакідваецца ўсё у эсперанта, вось у гэтую сусветную мову, і беларуская як сусветная мова тут таксама рыфмуецца ў нас. За Людвіка Заменгофа, нашага земляка, дарэчы. Мы сюды ўключаем і ўключаем у гэты кантэкст усіх, хто ўключаецца. От у меня ўжо, як вы кажаце, каб не бегаць 2 разы, ўжо і скончылася мой кілішак наліўкі. Дык вось, скажыце пра калядную паэзію, так, Андрэй? Мне падаецца, што ў сучаснай сістэме жанраў паэтычных калядная паэзія, напэўна, самы такі строгі жанр, таму што яна, ну, нельга напісаць калядны верш, калі не згадаць там нейкія адпаведныя, як бы пасхалачкі не раскідаць, калядныя, мне так падаецца. І калядны верш, каб ён лічыўся калядным, ён мусіць мець унутры сабе, ну, як бы імбір, карыцу і гваздзіку, да? Ну, золата, ладан і смірна. Так, нейкія вось рэчы, якія атрыбутуюць верш як калядны. Раскажыце, што у вас там цяпер з каляднай паэзіяй, з каляднымі вершамі? Ну, я палову жыцця, як бы, відаць, вінаватыя. Зараз трэба таксама дзякаваць універсітэту, дзякаваць філфаку, дзякаваць людзям, з якімі таксама зараз розныя рэчы адбываюцца, дай ім Бог, лёс, грамадскія нейкія флюіды, трываласці, бо найлепшых, там, ладную частку тых найлепшых звальняюць, пра іншых распавядаюць фэйкавыя чуткі, патрасаючы інтэрнэт, што іх звальняюць, але ж паколькі межаў-то абсурду у нашым грамадстве зараз няма, можаш верыць самым такім рэчам. Так вось я хацеў бы пару добрых словаў сказаць пра Галіну Веніаміновну Сініла, легендарную уже культовую выкладчицу, мою і шмат каго іншых настаўніцу і навуковую кіраўніцу майго
дыплома, яна ў прынцыпе ў межах свайго семінару калісьці яшчэ на пачатку 90-х заснавала гэтую традыцыю калядных такіх вячорак, пасіделак з чытаннем вершаў і перакладаў. Зразумела, чытаючы найлепшых, бо яна спецыялістка ў замежнай літаратуры, найлепшыя калядныя вершы з нямецкай, з іншых паэзій. Безумоўна, найлепш яна ведае і любіць рускую, таму было шмат Пастэрнака і шмат Бродскага. Я баюся, што прышчапіўся як бы укушаны гэтай традыцыі, падхапіў гэтае жаданне кожны год штосьці пісаць ці штосьці перакладаць, а часам і пісаць, і перакладаць, звязанае з калядамі. Апроч таго, што я ўжо 20 з нечым гадоў сваю пісаніну, потым цікава было гэта неяк асобна выдаць падагульняючы, я сапраўды стаў перакладаць, і найбліжэйшыя две традыцыі гэта расійская найбольш у Бродскім увасобленая з аднаго боку, але гэта такая сабе расійская, гэта, я б сказал, еўрапейская рускамоўная. Першае, што адрознівае Бродскага, у яго вельмі складаныя стасункі з рэлігіяй, з Богам. Для яго Бог блізкі да такіх катэгорый, як час, як мова з яго законамі, нешта такое. Зразумела, што ён адзначаў каляды па заходнім календары і найбольшую творчую такую калядную актыўнасць плюс-мінус 24 снежня паказваў. І другая важная для мяне ўжо некалькі гадоў гэта польская калядная традыцыя, якая таксама навокал 24 снежня. Так што мы зусім напярэдадні. Я думаю, што было б лагічна, каб я што-небудзь з аднаго рукава. Вы калісьці ахарактарызавалі такога персонажа Хадановича, які ходзіць з кожнай кішэні пінжака па кніжцы дастае. Я буду з аднаго рукава зараз прачытаю што-небудзь з польскай традыцыі. Але хай гэта будзе не просто што-небудзь весёлае, альбо просто што-небудзь універсальнае, а тое, што пісалася ў вельмі блізкіх нам сёння, а часам яшчэ горшых умовах. Чытану зараз з гэтай кніжкі, дзякуй добрым людзям, якія мне яе прывезлі, яна даслоўна пару тыдняў таму па-беларуску з'явілася. Кшыштаф Каміль Пачынскі, паэт, які назаўсёды 21-гадовым застанецца, які загінуў, забіты нямецкім снайперам на 4-й дзень 4 жніўня у варшаўскім паўстанні. І вось ужо пад акупацыяй ён, каляды пад акупацыяй, вельмі наша, вельмі блізкая нам тэма, вельмі блізкі мне рэцэпт. Герта Мюллер у размове з Алексіевіч сфармулявала гэта, ці можа паўтарыла здаўна вядомую рэч. Задача інтэлектуала, паводле слыннай набелісткі, суцяшаць не хлусячы. Важна не згубіць ніводзін з гэтых двух кампанентаў. Таму у Пачынскага пачынаецца ўсё вельмі і вельмі змрочна, а потым ідзе інтэнсіўны духоўны пошук крыніц святла, без чаго як бы каляднай паэзіі, мабыць, і няма. Коленда. Белыя, бялюткія анёлы, вы чаму сабраліся наўкола? На дрыготкіх крылах неслі ў яслях яскаркі, што ў чорнай ночы гаслі. Ці хацелі ката збіць са следу, што пачаў крывавую бяседу, нібы кветкі срэбныя паўсталі на магілках волатаў засталі. Рыцараў, што ў сцюжы без надзеі гінулі ад куляў і завеі. Цёмны змрок анёлы ў нашым краі, цёмны снег і зоры і каханне. Ого! Ой, як у нас сёння. Цёмны змрок анёлы ў нашым краі, цёмны снег і зоры і каханне, і пад цёмнай хмарай у адчаі наша сэрца цемрай хутка стане.
белые, бялюткія анёлы. Хай адкрыў святлее ноч людская, хай надею убачыць кожны кволы, той, хто руки і вочы опускае, хай дарогу знойдзе недарэка, хай даскача рыцар невясёлы, чалавек, да Бога чалавек, белые, бялюткія анёлы. Кшыштаф Каміль Бачынскі. Добра гэтым палякам падаюць пасы, якія цяжка не зловіць у беларускую пастку беларускай рэцэпцыі. Ну як жа прайсці міма рыцара, які хай даскача, хай як жа тут не пабачыць тое, што беларускія сэрцы гатовыя бачыць. Ну і Іосиф Александрович наш Бродскі, я зараз не буду чытаць ні салодка-цукровыя з пахам смачнай халвы калядныя романсы, ні познія тэксты універсальнага філасофскага кшталту. Я прачытаю вам сярэдняга Бродскага, это значыць недаўна асуджанага дармаеда, высланага у вёску Нарэнская, які сустракае каляды у высылцы, у зняволення, у лагеры, можна сказаць, ну я крышачку так згушчаю, да? Можна сказаць, у турме. На хіміі, я думаю, да, беларускі паведнік 1 студзеня 1965 года. Волхвы забудуць адрес твой, не будзе зор над галавой, ды ветру хрыплага канвой здаўна табе чуцён. Таму агонь задзьмі хутчэй і цяжкі цень здымі з плячэй, бо ў цемры засынаць лягчэй і свечак менш, чым дзён. Што гэта? Жаль? Магчыма, жаль. Спеў, што малітвай стаў амаль, ён паўтараецца і ўдаль вядзе за крокам крок. Няхай праводзіць нас у ноч, нібы падзяка губ і воч таму, хто кажа нам не збоч і не адводзіць крок. І пазіраеш моўчкі ў столь, дарункаў нуль, як не скуголь, ты вечна шчодры, толькі боль, а старасць доля скнар. І хоць запозна для дзівоз, падняўшы вочы бок нябёс, ты адчуваеш сам твой лёс, чыста сардэчны дар. Готовы поднять эту шклянку за тое, што кажа нам не збоч і не адводзім крок. Так. Ну, але нельга на такой ноце, бо калядны жанр, ён, канешне, як fairy tales, як казкі у значэнні прафесара Толкіена, да, яны, як Титанік непазбежна скончыцца катастрофай, так казка павінна скончыцца перамогай добра над зла. І другі верш як бы часткай, да, каляднай гісторыі, гэта не толькі, гэта, па-першае, гісторыя, безумоўна, уцекачоў, да, гісторыя перапісу насельніцтва, гісторыя сям'і, якой не знайшлося месца у камфорце, да, гэта адно. А з другога боку памятаем пра немаўлят, да, памятаем пра Ірада, пра змушаныя уцёкі у Егіпет. І Бродскі некалькі разоў, часам нават не называючы па імені, просто 3 зорачкамі апавядаў калядную гісторыю. От, відаць, найбольш яго цікавіла гісторыя сям'і у дарозе, да, сям'і, якая уцікае. Ну, зрэшты, з чаго б не чалавеку, які другую палову жыцця правёў у эміграцыі і таксама не вярнуўся, ніколі не вярнуўся на радзіму. 90-й год. Няважна, што поруч было, і неважна, пра што ім завея, гудзела працяжна, што цесна ў прытулку было пастуховым, што лепшае месца не стала ім сховам. Найперш яны разам былі, па-другое і галоўнае тое, што іх было 3, і ўсё, што тварылі,
варылі, дарылі, ад сёння, прынамсі, на трое дзялілі. Марознае неба у іх цішу начную, як большы над меншым, ад веку чуйную, узіралася зоркай у пільным паглядзе, што ўжо не схаваць ад вачэй немаўляць. Агонь дагараў, усе спалі пячоры, і зорка зацьміла ўсе іншыя зоры, нязянь, што лішнім здавалася блізка, а здольнасцю звязваць далёкага з блізкім. Апошняя, як заўжды, добрая пуэнта заўсёды Так, за нашу здольнасць. так, звязваць далёкае з блізкім. Ну, для Бродскага тэалагічнае, канешне, пытанне. Далёкі і ўзорцы увасоблены Бог Айцец і блізкі, уцелаўлёны, так, Бог Сын. Але мы зараз падзеленыя так, што далёкае і блізкае проста мусіць яднацца па ўсім, чым мы займаемся. Не толькі з таго і іншага боку манітора, з таго ці іншага боку калючага дроту на дзяржаўных межах, хто б з якога боку гэты калючы дрот не будаваў. Давайте за гэта. Давайте. А я спею Да. песню, можа быць, не без біблійных падтэкстаў. Можа, у мяне іх ёсць дзве. Я заўсёды вагаюся, што заспяваць першым: Алілую альбо Єрусалім. Давайте я заспяваю Єрусалім. Прыемна, што з таго боку экрана Уладзь Ленкевіч, які першым дапамагаў мне рабіць колісь аранжыроўку да гэтага перакладу. Аўтар чэх, ён як бы з трэцяга боку глядзіць на гэта ўсё, Ярамір Ногавіца. Я купіў 100 з паперы, напісаў, у што я веру, на карабель сеў, і вось я ў Єрусаліме. Ого, почти падзенне кампутара не абышлося. Ну, я таксама сёння словы забыў, просто мы шасцім душамі. Згубіў нітачку, чаго вельмі даўно. Між камення у сцяне плачу, гэты ліст паклаў шчыліну на ўдачу, а раптам ты ўбачыць той, хто над намі ўсімі. Старой магеркаю пакрыўшы галаву, я спеў каверкаю краіны, дзе жыву, схаванай між гарамі, ды горам незабытай, з левай справа бітай, зверху і знізу бітай. Каля полюсу, да полюсу вятры, ці хопіць голасу для спеву нам стары, у тым гармідары, на вечным скразніку, як цяжка быць стары, на правільным баку. Я купіў 100 з паперы, напісаў, у што я веру, на карабель сеў, і вось я ў Єрусаліме. Рукі ў кішэні, за каўнер рвалося, што нам чужынцам тут у свеце засталося, прасіць у Бога пра ўсё ці нічога. Да добрых людзей ціхенька выйдзеш, папросіш хлеба, як раней на мове ідзеш, ты як ім спяеш, што ты любіш, што ненавідзеш. Але у далёкай старане, на тым канцы зямлі, аблокі да мяне малёдыя плылі, прастору поўнячы, надзеі немагчымы, як птушка з поўначы, залётны гой зайчыны. Ці штосьці шчыпле вока, ці мне наяве сніцца, так блізка і далёка, што не абараніцца. Адзін куплет, што ў школе спявалі вучаніцы: русалка чараўніца, не сядай каля крыніцы. Я купіў 100 з паперы, напісаў, што я веру,
И вось я в Иерусалиме, в Иерусалиме, в Иерусалиме. На русалцы я не специально, я забыл, звычайно напомню початок, не помню уже, куда приводить конец. Я не ведал, что песня Петрявича вернула нас до раннего Мицкевича и темы світязянак у Так, так. ранней творчасці. Я разумею, что мы не кепска сядзім уже ладный кавалак Ну часу. вось нам яшчэ трэба алілую паслухаць. А ці было б дадзенае мне нейкае права пару-троечку уже не каментуючы, просто паказаць нейкія важныя тэксты, якія пішуцца, Давайте. якімі дзелішся, ну, выключна ў Фейсбуку, у Тэлеграме, але як бы вот апошні год, асабліва на фоне феерычных наших з вами з шматкім агульнага досведу дваровых канцэртаў, конечно, не хапае цяпер ужо досведу гэтай акустыкі. Ты нешта такое пішаш, уже не памятаючы, як твой голас гучыць і як можа адгукацца. Я пару таких тэкстаў прачытаю. Мгм. Зноў пра скарачэнне гэтых дня, восень, якая пераходзіць у зіму, і дно, ад якога мы адштурхоўваемся. Да? Восень фарбуе сівое волосся. Восень снится зима. Часу на 10 хвілін засталося. Выдых і болей няма. Стрэлкі ў кліпсідры замерзлі, і ў лёдзе скончыўся час вадзяны. Заледзянела паветра ў прыродзе. Храм адмарозіў званы. Тень дацягнуўся да вежы, і гадзіннік выключыў сонечны час. Толькі разбітая люстра і льдзінак стрэмкі парушыць у нас. Толькі ў крыві, што да сэрца спяшае, танец святла не пагас. Боль не чужы, і любоў не чужая, рухае зоркі і час. Зрушыцца стрэлка, загоіцца стрэмка, лёд ручаём запяе. Грукае ў дзверы вясна чужаземка. І разумееш, свая. Не ведаю, ці можна лічыць наступны тэкст калядным, але ён пра першы снег. Тут я жыў так у манастырскім, можна сказаць, садзе, калі вялікія камякі снегу падалі просто на чырвоныя ружы і, увага, жоўтыя дзьмухаўцы, якія, па-мойму, у Аўстрыі круглы год растуць. І дзівоснае гэтае спалучэнне я спрабаваў занатаваць, лічыць сёлетнім калядным вершам. Падае снег на поўначы і на поўдні. Восені па калена, зіме да плячэй. Падае снег пад колы, сонца і поўдні. Выпаў і дзень свабодны, і ночыць мякчэй. Снег на Менск і Варшаву, на Вену і Вільню. Захінае святло, бо і сам святло. Снег, які толькі учора сышоў на хвілю. Снег, якога ўжо вечнасць тут не было. Снег на хваіны, з плітамі і крыжамі. Снег на вочы і вушы, на бэс і глох. Снег да самага неба ў белай піжаме, што запаўзае ў самі глыбокі берлог. Снег барадою з ваты, як у батлейцы, на вандроўных грэшнікаў і святых. Снег на тых у чарзе і тых у калейцы, тых, што ў Бога за пазухай, і не тых. Снег на дарогу з дому і шлях дадому, між халодным сэрцам і галавой. Снег, што сніцца ад летась сабе самому і абудзецца заўтра вадой жывой. Снег дмухаўцу на голову пыстроіць кепікі. Ты, жаўтароты, спяшайся, бялей, сталей. А ў чырвоныя ружы настрой некепскі. Бел чырвонаю ружай цвіце далей. Ну і, падарыня Ганна, што тут казаць?
не прыміце за нейкае нахабства, калі я зараз прачытаю тэкст, які шмат каму б хацеў прысвяціць, але сярод адресатаў відавочна фігуруе прысутная з іншага боку экрана Ганна Северынец. А калі казаць шырэй, зноўку для людзей кнігі, для людзей культуры, якія насуперак усяму робяць сваё і будуць рабіць сваё, як бы не лютаваў Ірад навокал, чым я упэўнены. Першая доза – эмблема тугі, радасці укол другая. Тым, хто радзіўся не з той нагі, мала што памагае. Снежань на левым плячы тваім, студзень другою дозай. Цемра накрыла, першала ім, зараз крычаць між прозы. Пекла і рай на лакдауне, хоць едуць кудысь багамолкі. Бібліятэка, тут і выходзь, бо наступнае могілкі. Дзень малаціў языком, як цэп, ноч не прынесла лекаў. Застаецца вечны рэцэпт з букіністычных аптэкаў. Там, дзе ў стужцы зла і добра, плач і боль неадольны, з перасадкай дабрацца добра, верхняй або настольнай. Там, дзе не спіць надзея ўначы, хопіць яе добра вам. Казкі казак на левом плячы, песні песень направо. Першая доза знаком бяды, золотом дня. Другая свята, якое з табою заўжды зноўку перамагае. За казки казак на левом плячы і песні песень на правым. На правым. Так. Хацела яшчэ павітаць Леру Чарнаморцаву, аўтарку вось гэтага фармата. Гэта яна придумала ў мінулым годзе ў зуме з бакаламі адзначаць дзень народзінаў. У нас сёння атрымліваецца, мы і Караткевіча ў дзень народзінаў таксама блізкі згадалі, і Максіма Адамавіча, і Тамаша Зана, і Дудара, і Міцкевіча. Ой, спадарня Лера, нешта у вас з сувязю, але тут жа ж і Чачот недзе блізу нарадзіўся, то бок у нас яны сёння ўсе сплеліся. А яшчэ сёння не нараджэнне, але дзень памяці Эміліі Плятар. Як бы вот збягаюцца дні з нашымі культурнымі героямі і проста героямі. А пачалося-то ўсё з фалькларыстыкі, таксама можна сказаць, з кніг і гісторый. Так, так. Увесь гэты такая наша кніжная мара, да, Максима Кніжніка, вымараная вот эта летуценная Беларусь, за якой, ось так і ідзем, цяпер уже толькі агромністай такой грамадой. Вымараную мару я у вас скраду, які-небудзь. Я сказала, потым схамянулася, а потым думаю, ну ладно, я ў добрай кампаніі, знойдзецца каму падабраць. Мы можам выдзеліць крышачку часу на пытанні, магчыма, нехта хацеў нешта спытацца, нешта сказаць Андрэю. Спадарня Лера, паспрабуйце уключыцца, калі будзе гук, да, бо у нас сёння нешта з сувязю, і вас было благачутна. І рыхтуйце пытанні да Андрэя, пакуль ён тут. Спадарня Лера. Прывітанне ўсім. Хочу перадаць прывітанне з вашай онлайн-імпрэзы, з нашай офлайн-імпрэзы. Ну, на жаль, не магу вам паказаць, дамовіліся літаратурны музей. Ну, у нас зараз таксама было адзначэнне дня народзінаў Адама Міцкевіча, таксама згадалі і Тамаша Зана 21-го. Вось, і, дарэчы, у нас было вельмі весела, напрыканцы асабліва мы даведаліся, якая самая улюбленная вігілійная страва Адама Міцкевіча была. Здагадайцеся з 3 разоў. Барашка, напрыклад. Якая? Сур'ёзна, гефілты фіш.
Ён шукаў у Парыжы габрэйку з Наваграччыны, каб яна гатавала яму на дзень народзіну і вігілію гефілтны фіш. Уявіце сабе. Ну вот мы як ведали, у нас сегодня и Мойша Кульбак уже гучал, и как бы мы эту тему поднимали. И народный поэт Беларуси, Литвы и Польши, канадского разливу Леонард Коэн яшчэ прыгучыць. Мы зараз згадвалі, гучала вельмі прыгожая песня про Вілію і Нёман. Ну, не Мойша Кульбака, зразумела, а Міцкевіча. І, на жаль, я не ведаю, ці атрымаецца зараз дачакацца у нас наших выступоўцаў, асабліва нашу музыказнаўцу, манюшказнаўцу Міцкевіча і філаматазнаўцу Святлену Немагай. Яны зараз пераапранаюцца пасля канцэрту. Калі раптам у вас ёсць жаданне, я магу вам паспрабаваць уключыць кавалачак канцэрта вот з гэтай самай песняй пра Вілію. Калі мне поделиться экраном, но там, ну, коли хотите. Есть такая пропанова. Да, давайте вы мне... Мы яе выкладзем там дзе-небудзь у каментарах, а цяпер, каб ужо, ну, у такім лепшым, да, у лепшым тэхнічным выглядзе, то у нас ёсць, я спадзяюся, яшчэ песня у Андрэя Хадановича. Алілую ён нам абяцаўся. До речі, проходить музыка, не затягивая интернет? Не, мы слухаем, ну да, мы вот музыку спеваем «Аллилуйю» и уже будем развиваться. Знайомый голос был двох, я ядовит и чую, ох, астатніх гэта песня не хвалюе. Знаёмы лад, вядомы спеў, так цар збянтэжана хрыпеў, усё, што меў, уклаўшы у алілюя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ты прагнуў веры, ось яна, на даху ваннай да віна, на трон і на жыццё твоё. Привяжа до своей красы, на кухне зрэжа волосы и выпье с твоих устнов. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ты кажешь хібнае імя, ты што ў імёнах, акрамя таго, за што і без імені люблю я. Неважна, грэшнік ці святы, бо ў кожным слове чуеш ты, як вогнішчам палае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Як неслухмяное дзіцё, жыву на вуліцах жыццё, раблю нешмат з табою, не махлюю. Ты, Господ, песні ўсё адно у хвілю, калі ўсё чутно,
Ні словы чуць мне толькі алелюя, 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 алелюя. Супер, я нават не ўтрымалася, каб ціхенька не падпець. Калі-небудзь я Можна асмялею. было б і не стрымлівацца. Я Ну, адвеку згадваю гэтую несмяротную гісторыю, як 2 гадзіны выступаў у адным беларускім таварыстве. І неяк, як на злосць, чытаў гумарыстычныя тэксты, а народ так сур'ёзна слухае, што такое, думаю. Потым падыходзіць адзін і кажа: «Дзякуй вялікі. Так было смешна, ледзь стрымліваўся». Гісторыя, якая шмат пра нас нам апавядае. Часам можна і не стрымлівацца. А так сур'ёзна кажучы, шчыра дзякуй за запрашэнне. Ведаеце, так на адлегласці, жывучы сам у сваім тэмпе і графіку, асабліва пачынаеш разумець, што Экзюпері-то не хлусіў і не перабольшваў, калі пра раскошу чалавечых зносінаў, чалавечага сумоўя казаў. Гэта вельмі важная, калі не найважнейшая рэч. Дзякуй вялікі усім, хто быў, хто выступаў. Уладзю Лінкевічу, і хай цыкл пішацца далей. Шкада герояў, напішы, калі ласка, прыквел класны, чаго яшчэ не зачапіў. Ну, гаспадыня, безумоўна, літаратурнага салона ці кавярні. Шынкарцы нашай. вот это мне падабаецца. Як шынкарка, я бачу, што падышоў да стойкі, падышоў Ігор Бабкоў. І мы не можам яго адпусціць. Наливайте Бабкову. Так. Ёсць, як бы. Ну, я просто разумею, што як бы трэба і з усімі прывітацца, і адначасова з усімі развітвацца, потому што як бы Ганна сказала, што гэта апошняя песня, і я сапраўды, Андрей, далучаюся, што вот як бы самае прыемнае гэта вот такое спакойнае вечаровае сумоўе, як гэта не дзіўна. Прычым нават глупае пытанне, хто з якіх там гарадоў ці там з якіх мясцінаў, таму што мы тутэйшыя, да? Ось, як бы, а дзе тут, як бы, халера яго ведае. Но недзе ж мы былі разам, вот, як бы, в гэтым момант. Гэта дзіўна. Дзякуй шчыра ўсім, хто быў. Дзякуй беларускаму калегіуму за тое, што гэтым разам мы адзначалі дзень народзінаў Дудара і Міцкевіча на гэтай пляцоўцы. І дзякуй кожнаму, хто сёння далучыўся да нас з віном, з малаком, сапліцаю і з усім, што было у вас пад рукой. Сустрэнемся ўжо тады ў наступным годзе у беларускім калегіуме. Спадар Андрей, не развітваемся. Ніколі не развітваемся. Шчаслівых калядаў. Да. Хай яны добрыя змены нам усім прыносяць. Усім шчаслівых калядаў. Да пабачэння, добрага вечара і добрых святаў.